Ты не пужайся, мама, это не страшно. Гэта не страшна. Так суцяшала яго маці апошнія 2 дні, неаднойчы перакрываючы яго сваім целам, калі чорныя цені самалётных крылаў праносіліся над імі. І пыльная беласаватая шаша раптам рабілася чорнай ад фантана ў гразі, ад тарфяных камякоў, веерам асыпаўшых дарогу. Гэта не страшна! І хлопчык плакаў, стараючыся зазірнуць у твар мацеры, у яе вочы. Але дзіўная рэч. Маці адсоўвалася ад яго, мякка, але настойліва адхіляла яго ад сябе. Беражы яго, Вера. Цёця Вера пацягнула яго да сябе, да сваіх малых, засланіла ад мацеры. Яна чамусьці кусала гэта цёця Вера да крыві свае пальцы. Сударгава сціснула яго локаць і, перакрываючы яму рот рукой, всё гаварыла, гаварыла: «Ты не бойся, маўчы, маўчы!» Раздалося некалькі прыглушаных ускрыкаў. «Забойцы вы, зверы!» Голас абарваўся. Замолк. Плакалі жанчыны навакол, ды гучна рагаталі салдаты. Рогат нечакана спыніўся. Праз паляну бег хлопчык. Пранозлівы дзіцячы крык успугнуў птушак на вяршаліне хвоі. Яны ўзняліся, успархнулі над палянай. «Мама, мамачка, мама, я не хочу, ты моя мама!» Вслед за ім бегла жанчына, стараючыся схапіць яго за руку. «Назад, назад! Ах, боже ж мой!» І, можа, убачыла, што... Ці здалося, што цёці Веры... Голас яе надарваўся, стаў рэзкім, калючым. Вы не рабіце гэтага. Гэта дзеці, гэта сын мой!» Скупа грымнулі стрэлы. Адзін, другі. Хлопчык як бы спатыкнуўся і, узіраючы здзіўленымі вачмі у бязмежную сіняву неба, нібы прынік на хвіліну на выцвелае пад сонцам верасы. Схапіўшыся за грудзі, жанчына апусцілася на калені і штосьці хацела сказаць, але нахілілася і цяжка упала ля вялікага каменя, аброшчага знізу зелянявым злізкім мохам. За каменем журчаў ручай.